ну уявіць себе некалькіх там беларускіх, ну умоўна скажем, сілавікоў, чыноўнікаў, якія в сённяшняй сітуацыі і збяруцца і падумаць, Боже, як ён нам надакучыў, а давайте нешта зробім. Ну адзін аднаму не будуць давяряць, максімум там 2 человека, 3 человека, яны уже будуць забаяцца пра гэта казаць, нават калі ў іх па нейкай прычыне такія думкі ўзнікнуць. Тут, дарэчы, ну калісьці, раз успомнил Сергей Чалов спал, я в дадзеным выпадку вельмі падтрымліваю, калі ён казаў, што трэба звяртацца да іх, да гэтых, ну скажем, чыноўнікаў, сілавікоў, тлумачыць ім, што гэта для іх, ну скажем так, працягванне існавання Лукашэнкі для іх это, ну, гібель і несе только негатыў. Ну это трошки такие, ведаешь, добрые пожаданні. Ну да, хотелось бы так, але ну вот як конкретно, калі літаральна все там контролюецца, прослухоўваецца, спецслужбы, сілавікі, самая моцная частка у беларускім палітычным полі в тым Беларусі, і ясна, што яны все адзін аднаго баяцца, ясна, што Лукашенко іх адзін на адно нацкоўвае, там не дай Боже адна там спецслужба вырасла, ну зараз сярод всіх безумоўна вырасла КДБ. Ну, нават он перамовы дыпламатычныя вядзе, калі раней там была там ці служба аховы Лукашэнкі, там ці міністэрства унутраных спраў, ці пракуратура, то зараз, конечно, над усімі узвышаецца КДБ. Это кажа пра тое, што вось менавіта такі накірунак сярод гэтага. Карацей, на жаль, аб'ектыўна ацэньваючы, можна казаць, што не вельмі шмат процентаў, калі там адзін набярэцца з 99 супраць на тое, што такое вот на сёння можа адбыцца.